мы будем разом вучиться размаўляць народной мове. Калі вы знайшлі жанчыну сваёй мары, з астатнімі марамі можна развітацца. Жанчыны, женщины, згодныя адзін з адным, согласны друг з другом. У адным пытанні мужчыны і жанчыны безумоўна згодныя адзін з адным, і тыя і іншыя не давяраюць жанчынам. З надыходзячым святам вас, дарагія жанчыны! Няхай вам заўсёды усміхаецца сонца, смяюцца кветкі. Будзьце заўсёды чароўныя і прыгожыя. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.